Сегодня я прочитаю вам два вершы. Гэтыя вершы напісаныя з розніцаю 33 гады. Чым яны нечым аб'ядноўваюцца, то напэўна тым, што абодва напісаныя напярэдадні нейкіх, я не могу сказаць пераменаў, нечым пераменаў перад такім змаганнем беларусаў, але яны з розным настроем. Першы верш напісаны ў 87 годзе Анатоліем Сысам, напісаны, калі хто ведае, 87 год это былі першыя курапаты, прычым іх стварылі Талака і тутэйшае это тое, што стварыў Анатолій Сыс разам з Адамам Глёбусам, а ўжо ў 1988 годзе гэтыя курапаты былі жорстка разагнаныя. Можна сказаць, што гэта напярэдадні пачатка змаганняў. Яно было доўгае, гэтыя доўгія гады, і ў 20-м годзе яно набыло на такую вялікую моц. Другі верш напісаны ў траўні 20-го года іншым аўтарам Валерыем Пазнякевічым. Анатолій Сыса, на жаль, ужо няма з намі, ён памёр у 2005 годзе. Пачну з гэтага верша, як я казала, 1987 год, маналог Апанаса Філіповіча. У гэтай краіне не маю я дома. Вось в облака сяду і ў свет палячу. Над гэтай гаморай, над гэтым садомам ні грошы, ні славы, я волі хачу. У гэтай краіне не маю я долі, вось посах і торба, і сотні дарог, па долю пайду. Не вярнуся ніколі, няхай мяне судзяць хоць людзі, хоць Бог. У гэтай краіне не маю я Бога. Ушчэнт разапселі яго святары, дзе церні павінны насіць, носяць рогі. Які ж тады Бог, калі слушкі звяры? У гэтай краіне не маю я роду, забыўся народ мой наймення дзядоў, і свету не бачыць далей асяроду, і дзецям не дураць на шчасце падкоў. У гэтай краіне не маю я песні, якая б народнай была і маёй, якую б сябрына запела ў Бярэсці, арэхаў зышло за Дняпром, за Дзвіной. У гэтай краіне не маю я дому, вось в облака сяду і ў свет палячу. Над гэтай гаморай, над гэтым садомам ні грошы, ні славы, я волі хачу. У гэтай краіне не маю я волі.